Вітаю ўсіх удзельнікаў, ксяндзоў біскупаў, святароў нашага онлайн-спаткання, такога сведчання, малітвы з нагоды 100-годдзя з дня нараджэння святога Яна Паўла II, якую сёння, 18 мая, адзначаем. Назвалі гэтае спатканне у малітоўным сведчанні, і зараз я хацеў бы перадаць слова мітрапаліту Тадеушу Кандрусевічу, каб ён так распачаў нашу гэтую сустрэчу. Похвален Иисус Христос. Глубоко поважанные эксцелленции, поважанный архимандрит Сергей Гаек, дорогие святари, консекрованные особы, браты и сестры. На початку этой онлайн-конференции, онлайн-споткання я сердечно всіх вітаю. Я дякую ксяндзу Юрію, каноніку Юрію Санько, який виступив з цією ініціативою. Сьогодні ми повинні були бути у Римі. Ми планували організувати агульнобеларускую пілігримку, каб молиться на могиле святого Яна Павла II. Этим самым подяковать этому великому человеку, пастыру Светлого Костела, папе, за все то, что он учинил для нас, за то, что он учинил для католического Костела у Беларуси и во всем свете, особенно в нашей краине и в краинах былого Советского Союза. Однако мы ведаем, что сталося у свете, какую трагедию сегодня переживает весь свет, а менавіта гэта пандемія коронавируса, якая змянила наши планы, наши пастырскія планы. И гэта перенесена, пілігримка будзе перенесена, мы спробуем яе арганізаваць у іншы час. И тому сёння мы карыстаемся з гэтай нагоды, каб таким чынам все біскупы, таксама святари, консекрованные особы и верники могли таким чином, дзякуючы гэтай онлайн-конференции, шанаваць гэты юбілей. Юбілей, які святкуе не толькі католіцкі касцёл, але таксама і увесь свет. Бо Ян Павел II – гэта чалавек эпохі. Гэта чалавек, які змяніў свет, змяніў таксама касцёл, які паспяхова, як наступник святого апостола Петра, увел костел у третье тысячегоддзе. Я особисто шмат разов спотыкаўся з Яном Павлом II и, напэўна, мог бы гадзінамі распавядаць про гэтыя спатканні. Аднак, вядома, што час такой конференции, гэта нашага онлайн-спаткання, он абмежаваны, таму засяроджуся толькі, можа, на некаторых пунктах, на некаторых падзеях, на некаторых падзеях. Найперш гэта выбары Яна Павла II. Год 1978. Гэта год трох папаў. Памірае папа Павел VI. Яго наступнікам становіцца Ян Павел, які да гэтага быў патрыархам Венецыі, кардынал Альбіно Лучіяні, які абраў сабе імя Ян Павел. Гэта было адразу вядома, што ён будзе прадаўжаць лінію думку сваіх папярэднікаў Яна 23, які распачаў Другі Ватыканскі сабор, і Паўла VI, які яго паспяхова завяршыў. Аднак папа Лучіяні кіраваў касцёлам толькі 33 дні, ён памірае. І новы канклаў, выбары новага папы. Я ў той час быў семинаристом другого курса Каўнаўскай духовной семинарии. Мы все молились. Я добра памятаю гэты дзень 16 кастрычніка 78 года. Вечар ужо быў сіленцыюм, гэта азначае, што цішыня. Я сидел за столом, нешта чытаў. Мой аднакурснік прыходзіць і мне так на вуха шэпча: Войтыла выбраны папа. Что? Так, кракаўскі кардынал выбраны папа. А хто казаў? Дежурный. И справа в том, что у тыя часы, советские часы были, у семинарии не было телевизора, в семинарии не можно было иметь радио. Але один человек мог користаться с радио, это дежурный. Ну, просто говорилося, что трэба гадзіннік добра наставіць, каб ведаць, калі пазваніць, калі падняць клеріку, калі спаць павінны ісці. Ну, сапраўды, у семінарі можна жыць без гадзінніка, бо дежурны ўсё робіць. Але я ему кажу, як ты дежурны мог ведаць? Я сабе не мог уявіць, што савецкія медыа маглі гэта сказаць. Ён, кажу, ён моваў нейкіх не ведае. Не, ён казаў. А так сталося, што назаўтра я быў дежурным.
Я быў самым шчаслівым чалавекам, бо яшчэ за паўгадзіны раней прыйшоў у дзяжурку. Я ўжо ўзяў радыё, бо я афіцыйна мог карыстацца з гэтага радыё. Сапраўды гэта так. Я гэты дзень буду памятаць усё сваё жыццё, бо не толькі гэта вялікая радасць, але як людзі ішлі. Увесь дзень людзі ішлі, семінарыя гэта цэнтр. Каўнас, каталіцкі горад. Людзі ідуць, ці праўда гэта, ці гэта сапраўды так. І кажуць, ну, маем папу з нашых. Маем таго, які добра ведае атэістычную сістэму, які выйшаў з атэістычнай сістэмы, які будзе ведаць, як размаўляць з ворагамі хрысціянства. Напэўна, будуць змены. Ну і потым, вядома, яго першае казанне, інаўгурацыя пантыфікату 22 кастрычніка. Не бойцеся, адчыніце дзверы Хрысту, адчыніце межы дзяржаваў, палітычных, эканамічных, сацыяльных, навуковых, культурных сістэмаў. Адчыніце, Христус ведае, што ў сэрцы чалавека, і чалавек можа пазнаць сябе толькі праз Хрыста. Гэта было нешта новае. Гэта, вядома, было, што распачынаецца новы пантыфікат, у цэнтры якога стаіць Езус Христос, хрысталагічны пантыфікат, і таксама стаіць чалавек. І герб папы, крыж пад крыжом вялікай літар М і тотус туус Марія. Гэта азначае пантыфікат хрысталагічны, у цэнтры якога стаіць чалавек, і гэтага чалавека да Езуса вядзе Марія. Потым візіт папы ў Польшчу. Я тады быў акурат у той час у Трускавіка і на практыцы. Можна было нешта праз тэлебачанне паглядзець, хаця вельмі складана было. Ну, не вельмі добрыя тэлевізары тады яшчэ былі, розныя памехі і гэтак далей. Мы стаялі на каленях перад тэлевізарам. Мы чулі гэтыя словы папы. І ён сказаў, няхай ступіць Святы Дух, няхай сыдзе, няхай адновіць воблік зямлі, гэтай зямлі. І мы пыталіся сябе, калі адновіцца воблік, духоўны воблік нашай зямлі. І гэты час прыйшоў. Гэты час прыйшоў, наступіў час перастройкі, власнасці, перабудовы, яўнасці. Змяніліся часы, і папа выкарыстаў гэты час. Папа добра прачытаў знакі часу, і ён імгненна на іх адказаў. Ён аднавіў структуры ў краінах былога Савецкага Саюзу і таксама ў Беларусі. Я добра памятаю сваю кансакрацыю, на якой таксама прысутнічаў і сённяшні біскуп Гродзенскі, тады яшчэ пробашч парафіі Святога Духа з Вільні, біскуп Александр Кашкевіч. Пасля кансакрацыі папа ўзяў мяне моцна за рукі і сказаў, Тадеуш, не бойся, я малюся за цябе. Калі я яму распавядаў аб цяжкасцях, калі працаваў у Маскве, і цяжкасцях касцёла і ў Расіі, у Беларусі, і ў іншых краінах Савецкага Саюзу, ён казаў, памятай аб тым, памятай аб словах Божай Маці з Фатымы. Маё бездагаднае сэрца затрыумфуе, і гэтая зямля навернецца. Ён даваў гэтую надзею. І апошняе маё спатканне з папам адбылося за месяц да яго пахавання 8 сакавіка 2005 года. Я тады быў у Рыме на нейкай канферэнцыі. Мне патэлефанавалі з Ватыкану, сказалі, што папа хоча мяне бачыць. Я паехаў у шпіталь. Гэта у Рыме добра вядомая паліклініку Джемеллі. Калі я ўвайшоў у пакой, дзе быў папа, папа сядзеў у крэсле і такім моцным голасам, ён ужо быў пасля аперацыі тут на горле, сказаў, «Що слыхаць у Москве? Што чуваць у Москве?» Я думаю, каб туды прыйшоў кардынал Свёнтак, ён спытаўся, што чуваць у Мінску. Прыйшоў бы хтосьці з Украіны, што чуваць ва Ўкраіне, у Кіеве, у Берліне, у Вашынгтоне, гэтак далей. Гэта быў пастар сусветнага касцёла. Сёння мы дзякуем Богу за гэта правідэнцыяльнага пастыра сусветнага касцёла, які аднавіў структуры каталіцкага касцёла ў Беларусі, які падтрымліваў гэтыя структуры, які іх развіваў, які таксама заўсёды маліўся ў нашых інтэнцыях. Мы яго ведаем як выдатнага пастыра, мы ведаем яго як выдатнага тэолага, мы ведаем яго як выдатнага дыпламата, мы ведаем яго таксама як чалавека дыялогу, ён размаўляў з усімі. Мы ведаем яго як папу, які так сказать, прадвігаў дыялог міжканфесійны, міжрэлігійны дыялог. Мы ведаем яго як чалавека вялікай культуры, мы ведаем яго як добрага спартоўца і таксама чалавека гумару. Ён вельмі любіў гумар. Ён
Часамі так падчас спаткання кажа, ну, ўжо абмеркавалі справы, пытаюцца, як там жыццё касцёла, гэтак далей. Можа, штосьці, анекдотик, можа, які ведаеце. Можа, пра мяне нешта распавядаюць. Вельмі цешыўся, вельмі смяяўся так ад сэрца, ад душы. Сёння мы дзякуем табе, вялікі Ян Павел II. Дзякуем табе за твою адкрытасць. Дзякуем за тое, што ты аднавіў структуры касцёла ў нашай краіне, што ты даў нам, народам зняволеным, якія 3 пакаленні жылі у сістэме атэістычным, новую надзею. І сёння мы жывём гэтай надзеяй, нават насуперак надзеі. І благаславі нам усім. Дзякуй вялікія, эксцэлленцыя, за ваше такое сведчанне. Застаемся ў Мінску і хацеў бы перадаць слова біскупу Юрыю Касабуцкаму, генеральнаму вікарыю Мінска-Магілёўскай архідыецэзіі. Эксцэлленцыя, калі ласка. Хвала Христу, дорогие экселленции, браты в бискупстве, уважаемый владыка Сергей, дорогие браты в святарстве, консекрованные особы, дорогие браты и сестры. Сегодня, сапраўды, это великий день, когда мы отзначаем 100-е угодки с дня народжения святого Яна Павла II. У меня, конечно, нема такого досвіду, як у нашего владыки Тадеуша, встречу с папом, бо я только двойчы у своем житті бачив живую святого Яна Павла II, бо більше це були його енцикліки, його праці, твори, на яких ми навчалися і у семінарії, пізніше під час навчання у Люблінському університеті, так само на його працях базувалося шмат теологічних предметів, але хотілося б згадати ті зустрічі, у яких удзельнічав я. Перше, це коли я ще навчався у Гродзенській семінарії, ми у всій семінарії поїхали у Вільню падчас візиту святого Яна Павла II у прибалтыйскія краіны. Сапраўды, гэта была вельмі, што мяне ўразіла? Мяне ўразіла атмасфера, якая панавала ў той час падчас гэтага набажэнства. Больше з нас мы не валодалі літоўскай мовай, літаральна некалькі, можа, слоў альбо сказаў мы маглі б там разумець па-літоўску, аднак сама атмасфера, калі папа ехаў у папамобіле праз гэтыя сектары, калі мы яго бачылі, калі ён так блізка падышоў увогуле да нас, семінарыстаў, і калі біскуп Александр, яго эксцэлленцыя, які сёння прысутнічае разам з нами на этой канферэнцыі, падвёў папу да нас і кажа: вось гэта Гродзенская семінарія. І папа пачынае працягваць сваю далонь, вітацца з усімі намі. Ну, і я могу сказать только свое особистое такое ўражанне, что вось я протягиваю далоні, папа протягивает далоні мне, подыходит арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, бере папу, отворачивает, каже: а там Москва. И пошли все, папу отвели. Однако, не глядячи на это, мне все равно такое ўражанне внутри, у меня все так палало, это сапраўды была некая внутренняя радость, якую нельга пераказаць словамі. Вот атмосфера, вот сустрэча з некай харызмай, сустрэча вот менавіта з чалавекам, які не то што з'яўляецца галавою касцёла, ўсяго сусветнага касцёлу, з'яўляецца нашым пастырам, але сапраўды ад яго быў нейкі ўнутраны, можа, такі імпульс вот этой менавіта святасці, нейкі такі подых этой святасці. І другая моя сустрэча, это ўжо была сустрэча моладзі ў Парыжы, калі я ўжо быў вікарыем, это ў 1997 годзе, падчас сусветных дзён моладзі, якія адбываліся ў Парыжы. Мы з групай моладзі з Беларусі, з Магілёва, Светлагорска, іншых гарадоў, якія сабраліся разам, мы паехалі на гэтую сустрэчу. Там было больш за 1 мільён людзей, сабраных разам на гэтым полі. Па-першае, для мяне это было такое моцнае ўражанне, калі столькі народу, это сапраўды, это такі натоўп, это так шмат людзей, это такі вялікі базар, дзе размаўляюць рознымі мовамі, людзі з рознай скурай, колеру, это штосьці было моцным. І калі ехаў папа каля сектараў, можна было звярнуць увагу, заўважыць вот менавіта, як змянялася вот эта атмасфера. Наколькі вот эта духоўнасць, яна ўзрастала, наколькі людзі вот бачылі папу, не падбегалі да гэтых агарожы, для того, каб быць бліжэй, каб трошечку там «Віват папа», «Вітаем папу», крычалі мы па-беларуску, ён таксама здавалася нам так, прынамсі, што ён паглядзеў наш бок, нам удзяліў сваё такое благаслаўленне, і сапраўды вот эта вялікая атмасфера. Наколькі ён мог стварыць атмасферу падчас набажэнстваў, падчас вот этих візітаў, атмасферу, якая захоўвалася на шмат гадоў пазней у сэрцы чалавека. Вот у маім сэрцы захавалася менавіта атмасфера, у якой мы удзельнічалі, яго тыя словы, якія мы слухалі. Сапраўды, вот это адвагі, не бойцеся, прыміце Хрыста, жывіце з Христом. Гэтыя словы, ну, спрымаліся зусім па-іншаму.
бо была нейкая атмасфера сустрэчы. Сапраўды, это была яго харызма, это яго прыватная харызма. Але гэта харызма, сёння ўжо мы можам сказаць з перспектывы часу, харызма той максімальнай, той вялікай святасці гэтага чалавека. Святасці, якая злучалася з усімі іншымі якасцямі. Дзякую. Дзякуй вялікі біскупу Юрыю. Дазвольце застанемся на прасторах Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, ляцім у нашых жаданнях у Магілёў, і зараз хацеў бы перадаць слова біскупу Александру Яшэўскаму, біскапскаму вікарыю для Магілёўскага рэгіёна. Эксцэлленцыя, калі ласка, некалькі слоў вашых уражанняў. Похваленный Иисус Христос, Ваши Эксцелленции, дорогие браты у святарскім служении, у монашскім служении, дорогие верники, сапраўды сёння, калі увесь свет, а каталіцкі касцёл у Беларусі таксама далучаецца да святкавання 100-годдзя з дня нараджэння святога Яна Паўла II, мне таксама вельмі прыемна вярнуцца у сваіх уласных успамінах да асобы вялікага папы. Тым больш, што, дзякуючы добраму Богу, у мяне была магчымасць, як семінарысту, які вучыўся на Салезіянскім папскім універсітэце ў Рыме, неаднойчы спатыкацца са святым Янам Паўлам II, а нават, будучы семінарыстам і будучы д'яканам, мець аказію служыць яму да святой імшы. Аднак успаміны, які ў мяне застаецца назаўсёды, гэта год 1991. Я, малады хлапчук, які толькі закончыў 4-ю сярэднюю школу ў горадзе Смаргоні, паступіў у салезіянскі навіцыят у Польшчы. І як толькі мы прыехалі ў месяцы жніўні, магістр навіцыяту кажа, што поедем у Чэнстахову, таму што там адбываюцца ўжо 4-тыя сусветныя дні моладзі. І мы таксама будзем удзельнічаць у гэтым спатканні, якое ўзначаліць святы Ян Павел II. Уявіце радасць хлапчука з-под савецкай краіны, які ў 1990 годзе ўпершыню убачыў біскупа, якім быў сённяшні мітрапаліт арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, а тут магчымасць таксама убачыць і самога пантыфіка. Але тое, што мне засталося, гэта сведчанне, якое у часопісе «Нядзеля» напісаў прыёр Яснай Гуры. Ён распавядае аб тым, што падчас візіту папы ён вельмі позна вяртаўся ў сваю келью на адпачынак і ўбачыў, што у капліцы кляшторнай паліцца святло. Ён паглядзеў на гадзіннік, гадзіна вельмі позняя, і зразумеў, што, напэўна, хтосьці забыў згасіць святло, таму што так позна ніхто не можа маліцца. І калі ён увайшоў з думкай пагасіць святло, ён убачыў, што на каленях перад алтаром стаіць святы Ян Павел II. Ён адважыўся наблізіцца да яго і кажа яму: «Айцец святы, ужо такая позняя гадзіна, ці не варта вам ісці на адпачынак? Сёння быў такі цяжкі дзень, такі насычаны дзень, заўтра яшчэ больш у вас абавязкаў. Ці не час, каб святы айцец адпачываў?» І піша далей: «Папа тады ўстаў з кален, сеў і кажа: маеш рацыю. Сёння мяне быў вельмі напружаны дзень, столькі спатканняў, заўтра ён будзе яшчэ большы, але ведаеш, са шматлікіх абавязкаў у мяне сёння не было часу, каб паразмаўляць сам на сам з панам, каб маваліцца. А павер мне, казаў папа, то калі кагосьці вельмі моцна любіш, заўсёды знойдзеш для яго час. Калі кагосьці вельмі моцна любіш, заўсёды знойдзеш для яго час». Святы Ян Павел II аднойчы сказаў, што святыя не патрабуюць ад нас апладысментаў, а таго, каб мы іх наследавалі. Вось хачу пажадаць самому сабе і ўсім нам, тут сёння ў нашай Беларусі адзначае юбілей 100-годдзя з нараджэння вялікага папы, славяніна, так блізкага нам, наследаваць яго менавіта у малітве. Бо калі мы Бога вельмі моцна любім, так як і папа павінны заўсёды знаходзіць час. Усяго найлепшага і са святам усіх. Дзякуй вялікі, эксцэлленцыя, вам за вашае слова, за вашае сведчанне. У сваіх думках, сваім сэрцам пераносімся ў Гродна. Вітаем біскупа Александра Кашкевіча, ардынарыя Гродзенскай дыяцэзіі. Эксцэлленцыя, калі ласка, вам слова.
Пантыфікат святого Яна Паўла II быў сапраўды вельмі доўгім, вельмі актыўным і медыйным. Постаць святого папы вельмі блізкая ўсім нам, а яго навучанне добра вядомае. Заклік адчыніць дзверы Христу, які мы пачулі на пачатку яго Пятровай паслугі, быў на самой справе голасам пророка нашых часоў. Таму я лічу, што кожны з нас носіць у сэрцы свой асабісты, непаўторны вобраз святого Яна Паўла II. Той вобраз святого Айца, які прамаўляе мацней за ўсё, да кожнага па-іншаму, спосабам вядомым толькі Богу. Кожны з нас пэўным чынам сустрэўся з папам. Хтосьці быў на аўдыенцыі, хтосьці бачыў яго здалёку на плошчы Святого Пятра ці падчас апастольскіх пілігрымак у Польшчу, Літву ці Украіну. Мы ўсе бачылі яго па тэлебачанні, слухалі яго словы, бачылі яго цярпенне, і ён нават паміраў амаль што на нашых вачах. Усё гэта з'яўляецца прычынай таго, што ён нам асабліва блізкі, добра вядомы, амаль што як нехта сям'і. Калі ён адышоў у дом Айца, мы раптоўна адчулі сябе адзінокімі і асірацелымі. Цяпер, калі ён узведзены да хвалы алтара, мы молімся да яго, просім аб яго заступніцтве, даручаем яму свае клопаты, праблемы, мы адчуваем, што ён зноў з намі, хоць і па-іншаму. Я меў гонар неаднаразова сустрэцца са святым Янам Павлам II у розных абставінах, і кожная сустрэча была непаўторнай. Кожная пакінула у памяці, у сэрцы трывалы, прыголы, след, чагосьці навучыла. За кожную з гэтых сустрэч я дзякую Божаму провіду, а кожнае слова, пачутае з вуснаў папы, я памятаю і захоўваю ў сэрцы як каштоўны скарб. Дякую усім. Дякую вялікі, эксцэленцыя, вам за вашае сведчанне. Застаемся ў Гродна. Біскуп Юзеф Станіўскі, дапаможны біскуп Гродзенскай дыяцэзіі. Калі ласка, эксцэленцыя, вам слова. Дарагія браты і сёстры, асаблівым чынам любая моладзь. Сёння, калі дзякуем Пану Богу за вялікі дар, пантыфікат святого Яна Паўла II у 100-ю гадавіну ад яго нараджэння, не магу гаварыць без узрушанасці сэрца. Асабіста дзякую Богу, што маё пакліканне да святарства і пачатак святарства я кручу рамсі меў такое прагненне за ім. Сёння святым, а тады рэалізуючым у гераічнай ступені сваё пакліканне. Першы раз я сустрэўся з Яном Паўлам II 16 кастрычніка 1978 года. Это была незвычайная сустрэча. Образ, радасць сэрца маіх бацькоў і слёзы бабулі. Наш святы Айцец, рымскі папа, ён нам дапаможа. Так гаварылі мае дарослыя землякі аб выбары Караля Войтылы на папу рымскага. Мне было 9 год, і я ўспрымаў рэчаіснасць сэрцам дарослых, маіх бацькоў. І гэта першая мая сустрэча з святым. Потым былі наступныя праз радыё і тэлебачанне. Ён прамаўляў, а тыя, хто слухалі, як кажуць, кожнае слова лавілі на ляту. Таму было відаць, што плачуць, радуюцца. Вядома, што праз электрычныя носьбіты не перадаць пачуцця сэрца, таму я чакаў на асабістую сустрэчу. Ці магла яна адбыцца, юнака з невялікай аколіцы на Беларусі з пантыфікам у Рыме, марыць не забаронена, і таму я марыў і маліўся аб гэтай сустрэчы.
І ось починаючи з 1991 року, це Білостоки, Елк, Драгічин, Варшава, Вільня, Краков, Київ, а затим і Рим. Це вже особисті зустрічі з понтифіком. Що мені найбільш заімпонувало, це його діалог з молоддю. Атмосфера, яку він створив своєю сердечністю, умінням доконати болючі і особисті питання молоді. І незалежно від фізичного стану він завжди промовляв теплиною свого серця, заставався близьким молоді. І молодь це відчувала і розуміла, і тому так любила його. І тому молодь прийшла на пляц Святого Петра II Крестовика 2005 року, щоб бути разом зі своїм сябром Яном Павлом II, великим сябром молоді, який вертався до дому Отця Небесного, який усе своє життя шукав молодь для Христа. Сябровство назавжди. Тому захочую всіх, особливо молодь, і всіх, хто розпознає своє життєве покликання до того, як прочитали, запозналися з його навчанням, збагатися його серця, любові до Бога, чоловіка і Отчини. І прошу, святий Яне Павле II, благослови молоді Білорусі з окна Дому Небесного Отця. Благослови нам. Дякую велике біскупу Юзефу за ваше свідчення. На поўнач Беларусі адпраўляемся ў Віцебск. Вітаем біскупа Олега Буткевіча, ардынарыя Віцебскай дыяцэзіі. Эксцэленцыя, калі ласка, некалькі слоў. Христос воскрес, шановные эксцелленции, шановный архимандрит Сергей Гаек, дорогие браты в святарстве, у монастыря, дорогие браты и сестры в Христе. Сегодня, сапраўды, вельмі важная, значная дата. И, як и сама особа святого Яна Павла II в свой час была такой отдушиной, оттуленной, особливо для землі, яка так шмат часу терпела от атеистичной системы, так и сёння. У период гэтага напруженного выпрабавання, яким есть эпидемия, мы узгадываем святого Яна Павла II и вертанне гэтых успамінаў, якія, напэўна, для кожнага чалавека, не толькі веруючага, не толькі католіка, для кожнага чалавека ў тым свеце ёсць вельмі чымсьці блізкім, бо сапраўды гэтая асоба адкрыла для нас як некая іншая Jesúsa Христа. Так як он сам казаў падчас інаўгурацыі, што у Христе Бог найбольш поўна адкрыўся чалавецтву, то так менавіта праз Яна Павла II, праз яго навучанне, праз яго малітву і праз яго падарожжы свет наноў адкрыў для сябе Jesúsa Христа. І для мяне асабіста ў сваім жыцці я тройчы меў магчымасць сустрэцца з Яном Павлом II. Па-першае, трэба зазначыць, што сябе таксама прычысляю да пакалення Яна Павла II. Шмат людзей, паверце, гэта адзін з найдаўжэйшых пантыфікатаў у гісторыі, і менавіта гэта стало таким знаком, што ты людзі, якія нарадзіліся падчас яго пантыфікату, хрысціяне акрэсліваюць сябе гэтым пакаленнем Яна Павла II. Асоба, якая адкрыла сябе для свету як наступніка Петра, для мяне асабіста таксама сталася прычынай, каб адкрыць для сябе свет. Упершыню я сустрэўся з ім, як тут ужо гучалі гэтыя сведчанні, падчас яго чарговага падарожжа ў Польшу, падчас 4-х сусветных спатканняў моладзі, якое адбылося ў Чэнстухове. Уражанні, канешне ж, якіх нельга забыць. Уражанні для чалавека, які упершыню выехаў за мяжу. З гэтага постсавецкай прасторы убачыць гэты свет, іншы свет, гэта ўжо было такім вельмі моцным уражаннем і, канешне ж,
особа Яна Павла II. Ось ця атмосфера, яку вже тут згадали, вона справді неповторна, вона яка глибоко застається у серці, і ніщо не може вже этой атмосферы заслонить, ніщо не може вирвати її з пам'яті. Не тільки навчання, але само биття гэтага чоловіка, биття такое непосредне, особа Папы Римского, а ён быў настолькі блізкі кожнаму з нас і, напэўна, яшчэ бліжэй тым, хто разам з ім перажыў і выйшаў з гэтай сістэмы атэістычнай. Ён сапраўды стаў тым, хто змяніў лёс, змяніў гісторыю для так вялікай колькасці людзей, якія жылі і жывуць па ўсходняй Еўропе. Таму можна шмат распавядаць. Пазней яшчэ была сустрэча з Яном Павлом падчас Eucharistycznego Kongresu u Wrocławiu, podczas zustreczy u Elku, znowu podczas jego czerwonego podróży swojej батьківщини. Ja w ten czas uczył się u seminarii i te zustreczy były już organizowane naszymi seminaryjnymi władami. Але пазней яго прысутнасць, яго навучанне спадарожнічала чалавеку праз усё жыццё, святарскую маю пазней паслугу. І таму застаецца толькі адно – пажадаць, каб мы былі годныя гэтай яго духоўнай спадчыны, яго навучання і яго малітвы. Няхай яна служыць для нас, як для святароў, для духоўных асобаў, для кожнага верніка прыкладам вось такой шчырай адданасці, свядомасці таго, што без Хрыста мы сапраўды нічога не можам учыніць. Ён дапамог нам гэта ўсвядоміць. Па-першае, што Христос ёсць блізкі кожнага з нас. Бог у Христе ёсць блізкі кожнага чалавека. І па-другое, што мы сапраўды гэтага патрабуем. Патрабуем Бога, патрабуем Яго міласэрнай любові. Святы Ян Павел II, маліся за нас і благаслаў нам з дому нябеснага Айца. Дзякуй. Дзякуй вялікі, біскуп Олег, вам за вашае сведчанне. Зараз накіроўваемся на поўдзень нашай бацькаўшчыны, ў Пінскую дыяцэзію. Запрашаем біскупа Казіміра Великасельца, дапаможнага біскупа Пінскай дыяцэзіі, падзяліцца вашым сведчаннем. Похваленый Иисус Христос, экселленции, поважанные святары, сестры законные, так само хочу поделиться своим уражением встреч со святым Яном Павлом II. Перше, коли я услыхав о его выборе, это был, как и архиепископ Кондрушевич сказал, 78 год. В 78 году подав документы у Рижскую семинарию, але влади шведские наказали в семинарии, что без позволения вызнанёвца области, уполномоченного по делам религии, не принимать. Я не тримав это позволения, но и не был приняты, влади шведские устремали. Я молился, и вечером слухав радио Ватикан, папой выбранный кардинал з Кракова. О, як радость наповнила моє серце. А яка була перша думка? Я його убачу. Но в тих трудних 78-х атеїстичних часах і перша думка, я його убачу, кардинала Войтила. Ну и далее молился, в конце 2 раза ездил в Москву за позволением, позволили учиться, скончив семинарию, уже працював у Барановичах парафії Подвишення Святого Крижа. І тоді була організована пілігримка на 20 років його понтифікату. Із Білорусі 800 чоловік, 20 автобусів поїхали. І святий Ян Павел II нас прийняв на аудієнції усіх пілігримів у Авлії Павла VI. Ксьондз кардинал Шонтак святой памяти нас усіх представляв. І ми брали, папа нам уделял благословления, мы были такие радостные, отчувалось
його моц, святость і духовність, навіть фотографії ще маємо з тої пілігримки. То була така перша зустріча. Друга зустріча то була в Києві, коли вже ми, біскупи Білорусі, поїхали так само, коли Ян Павел II, папа, приїхав на Україну, і ми там так само присутничали у святої імші, і так само дозволили нам подойти до Яна Павла II, привітати його на цій землі, отримати цього благословлення. То була така друга зустріча. Ну і третя, коли ми, біскупи, як обязаны від Лімена 105 років їхати до Ватикану, так само було споткання з Яном Павлом II. І завжди відчувалася та його моц духовності, і сам завжди від цієї зустрічі виходив якийсь узмацнений духовно, і відчувалася та велика його святость. Но мені пам'ятається, коли читав його життя, коли йому було десь 9 років, померла мама, як його отець завез до Кальварії Жидовської передсудовний образ і сказав це слово: «Синку, już не маєш мами на землі, але погляди, мама на тебе з неба глядить, почитай цю маму, яка глядить на тебе з неба, прочитай, Марія, і поглядите, як цей хлопчик, можна сказати, у ті часи познав слови свого батька, як став почитателем. Тотус ту, стали твой, ціле його життя, поглядите, праз Марію до Ісуса. І так само трудні годи були науки, конспірація, війна була, потім атеїстичні часи праці. Але він все пройшов, і саме головне, виконав ті слови, до яких нас захвачує Біблія. Святими будьте, бо я святий. І от ми тепер святкуємо свята великого святого. Нехай Пан Бог вам так само всім благословить. З Паном Богом. Дякую вялікі, біскуп Казімір. Вас віншуємо з нагоди вашого 75-годдзя, наш вялікі юбілят. Вертаємося у Мінськ, і зараз хотів би дати слово айцу архімандриту Сергію Гаєку, апостольському візитатору для греко-католиків у Білорусі. Будь ласка, отець Сергій. Христос воскрес! Почесні ієрархи, брати і сестри. Вітаю вас всіх з цим святочним днем сьогодні, коли ми згадуємо 100 років від народження святого Jana Pawła II. Tak stało się, że w wieczór wyboru papy Jana Pawła II ja był na płoszczy Świętego Piotra. Niekólka tygodni wcześniej ja zaczął moją uczobę wtedy u Rzymie. I koniecznie to była wielka radość dla wszystkich na płoszczy. Ja popatrz, mnie nie był jeszcze jeden światar starejszy, że Słowianin tak samo. My naprawdę poczuli, że zaczynaється coś nowego, tak samo i dla naszego regionu Europy. Jeszcze bardziej to była baczna i czutna, koniecznie u dzień inicjacji początku pontyfikatu Jana Pawła II u niedzielę 22 pastrycznika 1978 roku. Te słowa, jakie mu się wydają bardzo dobre, nie bójcie się, odczynicie drzwi Chrystu. I u ten czas tej uroczystej służby był jeden moment, jaki mnie bardzo prosto szokirował. Mianowicie, kiedy kardynały podchodzili do papy, aby przekazać mu swoją poszanę, najpierw podszedł kardynał Wyszyński, Stefan Wyszyński, prymas Polski, i koniecznie papa jego podniał, prosto i obniał. Krótko później podszedł tak samo pierwszy hierarch ukraińskiej i katolickiej cerkwi, kardynał Józef Stipij. I to jest samo zrobił papa Jan Paweł II z kardynałem, больше tego, nie tylko to jest samo. I on pocałował jego ruku. To ktoś baczył, ktoś nie baczył, prawie to mało kto pisze, a ja baczył to swoimi oczyma. I to był koniecznie znak poszany dla tego muczenika sowieckich łagierów. Tę poszanu papa okazywał
tym, kto якраз у час sowieckiego ganienia religii cierpiał za jedność z katolickiej cerkwi. Znacznie później, że to już był 2000 rok, ja był już wtedy apostolskim wizytatorem dla katolików Białorusi i w Rzymie mógł być zajcą Wiktorem Daniłowem, jaki jeszcze u czas podpola był wyświadczany i służył Grodna, ale już w 2000 roku, koniecznie, my mogli być na audiencji u papy. I papa wtedy tak samo dla tajca Wiktora, jak i tak samo siedział u salińskich turmach, okazał swoją osobliwą ciepłunię, osobliwą zaciekawienie do jego opytu. Wernijmy się troszkę nazad. Mianowicie w 1979 roku, to znaczy na początku roku, u studzieni, na audiencji Jan Paweł II przyjął biskupa białoruskiego, katolickiego, Czesława Sipowicza z Londynu i niektórych białoruskich światorów. Ja był wtedy studentem, na tej audiencji nie był, ale biskup Sipowicz, jak Marianin, żył w naszym generalnym domie, gdzie ja żył tak samo i pasiela, конечно, z wielkim wzruszeniem rozkazywał pragieta, jak papa był zaciekawiony tym, co происходит u Białorusi. Biskup Sipowicz nie wszystko wiedział, ale coś wiedział, конечно. I сказал mnie biskup Sipowicz wtedy w audiencji, papa prosił, как я усім, кого сустрэну, сказал, молитесь за wschód Europy, молитесь за Białoruś. I to zostało się mnie w sercu bardzo głęboko. U 1980 roku, znaczy przez rok praktycznie, papa obwieszczył świętych Kiryła i Metoda pokровителями Europy razem ze świętym Benedyktem. To był koniec 80 roku. I to był tak samo już neki proroczy gest, jaki nagadywał, że papa rozumie, że Europa to nie tylko, конечно, Italia i może Francja. Na samej sprawie w 1981 roku, na końcu roku, papa przyjął międzynarodną konferencję naukowców, bogosłowów, historyków, jakim wskazał, że trzeba, aby cerkwa dychała dwoma lekkimi. Zacytował wtedy Wiaczesława Iwanowa, rosyjskiego filokatolika, skażem. I kiedy przyszedł 1985 rok, to wielka encyklika Jana Pawła II Slavorum Apostoli. Tak stało się, że to troszkę później, praktycznie przez 5 lat, ja z miejscem tej encykliki mógł podzielić się w Sowieckim Sojuzie jeszcze, mianowicie u Nowosybirsku, Irkutsku, Władywostoku, a nawet Audanie u Jakucji. To może być dziwne, ale jak raz w maleńkim gartku Audanie wtedy organizowała się kolegia, coś na kształt liceja, u jakim chcieli być odkryci na tradycję wschodu i zachodu. Kiedy ja mówił про encykliku Slavorum Apostoli, to było dla nich zupełnie pełne odkrycie. Nie było tam jeszcze niejakiej parafii, ona tylko potrzeba się organizować. Mianowicie, wieś pontyfikat, jak ja go zobaczył, rozumiał, za jaki dziękuję Gospodu siądzie koniecznie, to była podźwig papy, można сказать, Jana Pawła II, aby naprawdę cerkwa mogła korzystać i wschodniej, i zachodniej tradycji. Dziękuję papu za jego prorocką służbę, prorockie służenie i tak samo za to, że w swój czas on nam, grekokatolikom, dozwolił tu nieść jak raz to posłanie przymierzenia i odkrycia. Dziękuję. Dziękuję wielkie za wasze świadczenie, Sergiej. Zostajemy w Mińsku. Z nami na naszej онлайн-конференції. Сьогодні присутнічає ксьондз Олександр Фоміних, директор Радіо Марія у Білорусі. Будь ласка, ксьондз Олександр, кілька слов вашого свідчення. Будь ласка. Христос воскрес, дорогі брати і сестри. Я розпочну криху далі, якби, скажімо, з того, як зустрівся з Яном Павлом II, і ще заочно. Колісті кардинал Войтила поблагословив рух Світлого життя, до якого я належав, і навіть він
казав, каб выкарыстоўваць новыя сродкі нового духа в евангелизации. И дякуючи тому, что распался Советский Союз, могли мы выехать за межу, и трапили мы в Карсберг, то есть я там дал адрес святару, этот святар приехал в 92-м году тут, и дякуючи тому благословению Яна Павла II, ось, я пережил свое навертание 14 вересня по раз перший пошел в костел, так мне тягнуло. Навертание пережил в 93-м году, и 31 кастричника, месяц Марийный. И потом уже, дякуючи руху «Святло життя», и он, третья ступень у нас формации, она проходит время, и он запросил менавіта рух «Святло життя» в Рим. И в 96-м году по раз перший мы поехали, я в Оголе по раз перший поехал, уже не в Рим другий раз, але в 95-м был еще, или там с папой мы не сустракались. В 96-м году так было вельми цікаво. Мы евангелизовали в мурах Ватикану, там есть сестры святой сестры Матери Тересы. Ось. И потом пришли, где там, где стояли наши машины, и сокрали. Украли все документы. И далее мы пошли там, зустріли іншую групу, хатній костел, они шли на встречу с папой, и тогда Іриневич Копач, я пошел за ними, и дякуючи пану Богу, мы могли встретиться. Была такая встреча до 16 групп, это был такой внутренний дворик, и ксенц Іриневич сказал, что я с Беларуси, что я рихтуюсь, а уже там тогда я шел на учебу в университет, рихтуюсь стать святаром. И папа, святый папа запытался, чи поблагословил, все так руку на голову мою положил, поблагословил, запытался, чи размовляет по-польски на Беларуси, но я пару слов заменил, с ним так размовлял с ним. Ось бачил, что этот человек насправді потребує моцної такої молитви, тому що просто молиться за його. Я почав тоді з такого году молитися кожен день на Ружанці за папу, але такий моцний попросту дух, этот человек был моцного духа. Ось потом еще мы были несколько разов, это были 4 раза, и мы там сустракали с ним в Костен Гандольфа и в Ауле Павла VI. А пошняя такая, может быть, встреча, уже папа коли помер, я заканчивал семинарию, и стояло питание, где ехать, в Немеччине не мог доставаться, и попросту мы пошли на гроб Яна Павла II. Ось я стал на колени и молился, и просил пана Бога тогда еще ось папу, что мне робить. И так пан Бог якось так сказал, что мне потребно, еще до этого был Лурд, и сказал мне, как я вертаться на Беларусь. И в 2006 году я вернулся, тоже, там 3 коллекции тоже были, вернулся на Беларусь. И так вышло, что мое посвящение было в 2008 году, 18-го кастричника, и в катедре з рук екселенції нашого митрополита Тадеуша Кондрусевича я отримав посвящення святарське. Менавіта в катедрі в той день был освящен бюст Яна Павла II. Это был выбор, посвященный выбору его понтификату. С Яном Павлом II вельми шмат связано. И то, что, скажем, прочитавши його книгу «Дар і таємниця», яку зараз на радіо ми читаємо, ось мені так докринуло, що він казав, що це дар святарства. І дякуючи Яну Павлу II, я відчуваю, що я став святаром, і таке освічення, що треба сповідатися часто. Он там раз на тиждень сповідався, і він святарам казав, що я раз на тиждень сповідаюсь, ви раз на 2 тижні старайтесь сповідатися. Ну, дякуючи этому, скажем, заклику, я стараюсь так сповідатися. І справді, этот чоловік, за якого я молюсь за його, і именно в это кожен раз, коли я целебрую святую имшу, то я взгадываю 3 особи. Это святой Лука, в день якого мне высветили. Это святой Александр Саули, это мой опекун небесный. Ну, конечно, Ян Павел II,
дякуючи його опікунству, його ставеництву, його заступництву, я став святаром. І скажу, що заочно знов вертаємося, пережив своє навертання, ось коли були відкриті границі, і коли попросту він поблагословив до Духа Святого життя на евангелізацію. Дякую за це Пану Богу, дякую то, що є цей папа, і то, що ми сьогодні святкуємо його 100-ліття. І закликаю так само звертатися до цього великого святого, який сказав: «Отчините серце Єсусу». Це те, що в моєму житті здарилося. Дякую вам, так само, отець Олександр, за ваше свідчення. Вельми рада, що ви сьогодні з нами. Звісно, хотілося б ще далі протягувати наші розважання. Запрашаю, каб мы завершили гэтае разважанне такой сумеснай малітвы, якую наша канферэнцыя біскупаў, вы, нашыя біскупы, падрыхтавалі на сённяшні дзень. Я хацеў бы, каб таксама гэтая малітва прагучала, і ўсе вернікі, якія зараз глядзяць нашу трансляцыю, таксама маглі з'яднацца ў гэтай малітве разам з намі. Я запрашаю, каб біскуп Александр Яшэўскі гэтую малітву агучыў. Молитва до святого Яна Павла II. Святый Яне Паўле II, адзначаючы сёння юбілей 100-годдзя з дня твайго нараджэння, дзякуем за цябе, Богу, за тое, што з Евангеліем у сэрцы і на вуснах ты прайшоў па свеце, не абмінуўшы духоўным клопатам і нашую бацькаўшчыну, адрадзіўшы касцёльныя структуры ў Беларусі. Мы дзякуем за тваю святасць, за мудрасць і мужнасць, за твою молитву і апостольскую руплівасць, за твою усмешку, што абуджала надзею. Дзякуем за ўсіх тых, каго ты прывёў да Хрыста, за суцяшэнне і неспакой сэрца, які прынёс паяднанне. У табе, святы Яне Паўле II, Бог паказаў прыгажосць і годнасць чалавека, створанага на яго вобраз і падабенства. Навучы нас быць людзьмі для Бога і для іншага чалавека. Святы Яне Паўле II, ты ўкленчыў перад сваёй хрысцільняй. У супрацоўніцтве з ласкай Хросту ты рэалізаваў у жыцці пакліканне да святасці. Дапамажы і нам прыняць і рэалізаваць гэтае найважнейшае Божае заданне. Святы Яне Паўле II, апостол паяднання, ты прымірыў паміж сабою шмат людзей, падзеленых і варожых. Выпрасі паяднанне для нашых сэрцаў, сем'яў і народаў. Настаўнік, які слухаў і абвяшчаў Евангелие Христа, навучы нас прымаць праўду Божага вучэння і бачыць у ёй святло нашага паклікання. Святар, удзельнік вечнага святарства Христа, які прыняў ласку паклікання і пасвячэння, выпрасіць для нас святых святароў, цалкам адданых Божаму валадарству і малітве, поўных пакоры і даверу, гатовых да супрацоўніцтва з духавенствам, кансекраванымі асобамі і свецкімі вернікамі. Як пастыр, ты браў прыклад з пастыра, які на крыжы аддаў жыццё за свае авечкі. У табе мы бачым вобраз Христа, добрага пастыра, і разам з табою ідзем за ім з даверам, што будзем абаронены ад ваўкоў, духу падману і цемры. Выпрасі для нас дух апостольскай руплівасці, дух мужнасці, каб Христус узрастаў у нас і праз нас. Верны сыне і кіраўнік касцёла, наступнік святога апостола Петра, умацуй нашу любоў да містычнага цела Христа, яго святога касцёла. Умацуй папу Францішка і ўсіх пастыраў касцёла ў руплівасці, любові і адзінстве. Ты даў нам прыклад любові да Марыі, маці Езуса і маці касцёла. У цябе мы жадаем навучыцца давяраць беззаганнай Марыі і цалкам прысвячаць ёй саміх сябе у духу totus tuus, увесь твой. Просім надзеі у час вялікага выпрабавання і цемры, выкліканай пандэміяй каранавірусу,
что подобно до молитвы ў аліўным садзе смерти на Кальварии. Нехай твой приклад нястомной молитвы, кружанца, адорации будет для нас узором, заохвочиванием и обовязательством. Мы столько разов звертались до Тебе, Ойча, святый Ойча. Твой приклад и Твое вучение нехай допомогут нам убачить милосердное обличье Отца, якое Ты сузирал у Христе. Просим за батьков, каб яны з любов'ю реализовали свое покликание. Нехай яны падтрымліваюць жанчын, дапамагаюць ім быць добрымі маці, адкрытымі для новага жыцця, сэрцам хатняга касцёла. Святы Яне Паўле II, ты быў нам блізкі як чалавек, святар і папа, калі настаўляў, маліўся, цярпеў і паміраў. Будь з намі і благослови з акна дома нябеснага Айца. Просим Тебя об гэтым праз Христа, Пана нашага. Амен. Дякую вялікі, біскуп Александр, эксцеленцыя арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич. Думаю, што вам перадаю слово, каб нашу сустрэчу ўжо так завершыць і пажадаць добрага святкавання сённяшняга дня. Дорогие браты и сестры, наприкінці гэтай першай такой сустрэчы, онлайн-сустрэчы біскупаў, мне так нават і спадавалася гэта, думаю, што можа трэба рабіць і паседжанні канферэнцыі біскупаў, можна такія рабіць нават, калі трэба вельмі хутка нешта вырашыць. Хацеў бы падзякаваць Богу за гэтую магчымасць. Мы впершыню нешта такое робім, але Бог дзейнічае праз людзей, таму яшчэ раз дзякую для ксяндза каноніка Юрія Санька, гэта была яго ідэя. І дзякую за каментарі, які ён даваў, за тое, што ён правёў гэтую нашу сустрэчу. Дзякую для партала Католік Бай, які ажыццявіў практычную рэалізацыю сённяшняга мерапрыемства. Дзякую ўсім біскупам, архімандрыту Гаіку, ксяндзу Александру Фамяных. Дзякую ўсім вам, дарагія браты і сёстры, якія далучыліся да сённяшняй нашай прэзентацыі, малітвы, гэтых сведчанняў аб гэтым вялікім чалавеку, папе, кіраўніку каталіцкага касцёла на працягу 27 гадоў. Гэта вельмі доўгі пантыфікат, які змяніў свет і асабліва змяніў сітуацыю каталіцкага касцёла у былым Савецкім Саюзе і канкрэтна у Беларусі. У своем слове на пачатку я сказаў, што папа быў чалавекам гумару. Я не магу стрымацца, каб не распавесці адзін анекдотик, як мы ему таксама распавядалі, вось ён вельмі смяяўся. Ведаеце, што Ян Павел II распачаў візіты парафіі і ў Рыме, і недалёка Рыму, і так далей. Па рымскай дыяцэзіі, скажем, ён так ездзіў. І вось аднойчы ён павінен ехаць пасля абеду, але ніхто не прыходзіць. Ён чакае, няма нікога. Кажа, што ж такое, дзе яны там сядзяць, мусі каву можа п'юць, ці што, ну трэба ехаць ужо. Кліча вадзіцеля і кажа, здымай флаг папскі і за штор вокны, і мы паедзем. Мы паехалі, выбраліся з гэтага Рыму, вядома, вельмі цяжка з Рыму выехаць, едуць. І папа кажа для вадзіцеля, ты хутчэй едзь, вадзіцель так, там же 100, 110 едзе, ты хутчэй яшчэ едзь, 120, яшчэ хутчэй ехаць, 130, хутчэй едзь. Ваша святасць, я не магу, кажа вадзіцель. Мы сідай, папа сам сідае, і так 150, 160 едзе. Вядома, паліцыя затрымлівае. Паліцыянтаў было некалькі, такі самы малодшы падышоў, паразмаўляў з папам і пайшоў. А старэйшы кажа, а штраф дзе? Я не мог арыштаваць гэтага чалавека. Не арыштаваць не мог, я ўкараць гэтага чалавека, не мог штрафу налажыць. А чаму? Бо не мог. Чаму не мог? Бо вялікі начальнік ехаў. Які вялікі начальнік? Президент, напевно, не ехав би, кортеж був би прем'єр, напевно, не ехав був би кортеж, мер Риму так само не ехав би один. Хто ж там такий великий чоловік? Я не ведаю, хто цей великий чоловік. А сколько ты видишь, что великий? Бо водителем был сам папа. Это только анекдот. Это только смешный анекдот, однако для меня пришла такая думка, что мы костел часто порівнюємо до дому, до поля, до корабля. Можем порівняти так само і до автомобіля, до велізарного автомобіля. Там є водитель. І водителем этого автомобіля, пасажирами якого ми були, був на протягу 27 годов Ян Павел II.
І сёння ён у небе, сёння ён з намі, ён сёння з касцёлам у Беларусі. Ну, найчасцей касцёл параўноўваецца з караблём, ну, у нас няма мора, але ёсць там, скажем, Браслаўскія азёры, ці Нарач ёсць і так далей. І сёння карабель беларускага касцёла таксама знаходзіцца ў складанай сітуацыі. Гэта не толькі праблемы каранавірусу, гэтага фізічнага, ёсць яшчэ іншы каранавірус, грахоўны каранавірус. Сёння, дзякуючы табе, святы Яне Паўле II, за твою вернасць твайму пакліканню, за твой прыклад служэння, ахвярнага служэння да канца. Ты сказаў, што Езус не ўцёк ад крыжа, Езус застаўся на крыжы да канца, і ты застаўся на ім. Выпрасі усім нам, выпрасі гэтаму караблю беларускага касцёла ласку, каб ён шчасліва плыў па ўзбураным моры сучаснага свету, шчасліва плыў у порт вечнага шчасця і благаславі нам з вакна дому нашага нябеснага Айца. Дзякуй усім.